Зенон Станиславович, здаецца, у 97 годзе вы ўпершыню заявілі пра намер Расіі ўзяць пад кантроль беларускую маёмасць, прадпрыемствы і транспартную інфраструктуру. Я памятаю, што шмат кім тады гэта ўспрымалася не проста крытычна, але і іранічна. І вось лейтматывам такога стаўлення была фраза «Дык каму патрэбна нешта ў Беларусі?». Аказалася, што патрэбна, і вось сёння Газпром робіцца цяпер ужо поўным на 100% уладальнікам Белтрансгазу. На вашу думку, што будзе наступным? Не мае значэння, што будзе наступным. Істотна тое, што наступнае будзе. Тут трэба улічваць задачу Масквы, стратэгію, разлічаную на пэўны час. Расейскай павінна стаць уся беларуская маёмасць і нерухомасць. Перш за ўсё зямля. Расейскай павінна стаць наша інфраструктура і наша рабочая сіла. На пераходны перыяд захоўваецца фікцыя асобнай дзяржавы з сатрапам на чале, на якога будзе скідвацца адказнасць. Сатрапія спатрэбіцца найперш для таго, каб вынішчыць нацыянальна-этнічныя асновы беларускага народа і змяніць насельніцтва. Пасля гэтага адпадае неабходнасць назвы Беларусь і наяўнасці асобнага дзяржаўнага ўтварэння. На гэтым этапе павінен стацца фінал гістарычнай вайны і рэальны канец Вялікага княства літоўскага. Наступнай распрацоўкай стане Польшча. Усю гэтую палітыку, якая робіцца на нашых вачах, апантана падтрымлівае расейскае грамадства і так званы рускі народ, які сам знаходзіцца на стадыі вымірання. Што да Газпрому і Белтрансгазу, то расейцы разумеюць, што гэтая здзелка незаконная. Спадзяванне толькі на знішчэнне Беларусі. Калі ж Беларусь застанецца, вызваліцца ад рэжыму і адродзіцца, то Белтрансгаз, і не толькі Белтрансгаз, будзе вернуты беларускаму народу. Дакладней, Беларусь па праву сама забярэ сваё. Выказваецца такі меркаванне, што ствараемы па ініцыятыве Пуціна так званы Еўразійскі саюз мае ў значнай ступені прапагандысцкі характар з улікам будучых прэзідэнцкіх выбараў у Расіі і з улікам настальгіі значнай часткі расійскага электарату па СССР. Вось як вы ацэньваеце перспектывы такога ўтварэння, ну, у тым ліку і ў вайсковай сферы? Расійская палітыка экстэнсіўная, агрэсіўная і імперская. Яна канкрэтная. У ёй ніколі не было нічога пустога прапагандысцкага. Прапаганда выкарыстоўваецца дзеля сцвярджэння канкрэтнай мэты. І калі гэтая канкрэтная мэта распрацоўваецца, расейцы пускаюць слых, што гэта, маўляў, несур'ёзна, што гэта піярскі ход і гэтак далей. Гэта ўсё прапаганда дзеля адводу вачэй. А на самай справе ўсё не так. Такім чынам дасягаецца мэта. Еўразійскі саюз – чарговая авантура, узніклая ў крамлёўскіх мазгах. Яна гэтакая ж канкрэтная, як авантура афганскай вайны, інвазіі ў Чэхаславакію, нападу на Грузію ці паварот у стыч сібірскіх рэк. Не трэба ацэньваць расейскую палітыку з пункту гледжання рацыянальнай нармальнасці ці ненармальнасці. Не трэба імкнуцца зразумець Расею розумам. Трэба ведаць адно, што гэтую авантуру яна будзе ажыццяўляць. Сам працэс ажыццяўлення такога расейскага прадукту палітыкі будзе дрэнным для ўсіх, нават калі авантура праваліцца. Калі ж уявіць, што новы саюз яны зробяць, то гэта стане канцом толькі для Беларусі. Казахстану расейская палітыка ні па чым. Яны самая рэсурсная краіна, а Назарбаев не нішчыць сваю нацыю, культуру, мову і вандроўную гісторыю. У дужках заўважу, што ў гэтым сэнсе пастухі авечак і вандроўнікі ў стэпах
маюць лепшую перспектыву, чым па-чужому адукаваныя спадкаемцы вялікай цывілізацыі вялікага княства літоўскага. Год таму ў сваім відэаблогу расійскі прэзідэнт Медведзеў абураўся паводзінамі Лукашэнкі і казаў пра парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, адзначыўшы, між іншым, што Крамлю неабыякавы і лёс зніклых апанентаў рэжыму. Пасля гэтага былі падзеі 19 снежня, былі масавыя збіцці і масавыя арышты, суды і прысуды, апошні толькі што праваабаронцу Бяляцкаму. Мы ведаем рэзка негатыўную рэакцыю міжнароднай супольнасці на ўсё на гэта. А чаму, як вы лічыце, маўчыць Масква? Масква маўчыць таму, што і 19 снежня, і здача Бяляцкага – гэта ёсць справа яе рук. Еўропа перад расійскай палітыкай выглядае не проста дурной, але вельмі дурной. Але не, папраўлюся так, невылечна дурной. Яна ніколі не паразумнее. Гэта маё цвёрдае перакананне, абапертае на фактах. Медведзеў дазволіў сабе сказаць пра правы чалавека ў Беларусі, таму што Крэмль праводзіў у мінулым годзе кампанію дыскрэдытацыі Лукашэнкі ў Расіі, на расійскім палітычным рынку. Гэта рабілася адначасна з адсяканнем Лукашэнкі ад захаду і папярэднічала авантуры 19 снежня, якая заранёў рыхтавалася. Пра гэта вядома было ўжо ў жніўні. Таму разам з называннем яго хросным бацькам пагаварылі пра правы чалавека. Заўсёды знойдуцца людзі, якія ў такое павераць. Вось калі ўжо працягваць тэму прэзідэнцкіх выбараў мінулых, год таму вы заклікалі да байкоту і казалі перад выбарамі, і казалі, што ўдзел у выбарах будзе на руку Лукашэнку і Маскве. Ці сёння вы застаецеся пры сваім меркаванні, ці ўсё ж такі бачыце ва ўдзеле ў тых выбарах нейкія і станоўчыя бакі? Якая б не адбылася падзея, у ёй заўсёды пры жаданні можна знайсці і дрэнныя, і добрыя бакі. Але тут сутнасць у тым, што добра было, каб такой падзеі увогуле не адбылося. Тая канцэпцыя змагання, якую прапаную я, дае ініцыятыву ў рукі грамадства і абсякае, падвешвае рэжым. Тое, што зрабілі так званыя кандыдаты ў прэзідэнты, 9 асобаў, дала магчымасць Лукашэнку легітымна сфальсіфікаваць выбары і незаконна утрымацца ва ўладзе. А Маскве справакаваць пабоішча 19 снежня, прытым рукамі свайго сатрапа. І потым інспіраваць разгром нацыянальнай грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Вось вынік палітычнай дурноты так званых кандыдатаў у прэзідэнты, якія самі ж сталі першымі ахвярамі гэтага разгрому. Пра умоўна-станоўчыя бакі такой палітыкі у народзе кажуць: не варта аўчынка выдзелкі. Усе выгады атрымала Масква. Перш чым загнаць сатрапа ў Азію, ёй трэба было задушыць беларускія сілы, каб паралізаваць нацыянальнае супраціўленне і расчысціць дарогу да бесканфліктнага захопу Беларусі. Гэта значыць уцягнуць нашу краіну ў сваю імперыю шляхам палітычных маніпуляцыяў і эканамічнай вайны. Прытым усё гэта, паўтараю, робіцца рукамі Лукашэнкі, які, хапаючыся за ўладу, вядзе сваю рэпрэсіўную вайну з беларускім народам. Тут яшчэ дадам, што ўсё гэта неаднаразова было сказана і паўторана задоўга да выбараў 2010 года. На жаль, нацыянальна сляпыя не бачаць, нацыянальна глухія не чуюць. Нездарма мы ўвесь час гаворым пра нацыянальную асвету грамадства. Я хотел бы все ж таки вернуться до позиции Заходу, про якую вы крыху раней сказали. Вось на ваш погляд, ці застаецца у Заходу шанец павялічыць нейкі ўплыў на Лукашэнку, і калі застаецца, у чым, на вашу думку, такі шанец палягае? Ніякага шансу у Заходу няма, бо ён яго ніколі сур'ёзна не шукаў і не шукае. Захад заклапочаны дачыненнем з Расіяй. Зразумейма нарэшце,
ніхто не стане паміраць за Гданьск. Трэба любіць сваё і сябе, і за гэта стаяць. У 1991 годзе не толькі Москва, увесь Захад быў супраць нашай незалежнасці. Тым не менш, мы, Народны фронт, шчыра кажучы, чхалі на іхныя меркаванні. Мы абаперліся на свой народ і здабылі незалежнасць, якую Захад вымушаны быў прызнаць. Так робіцца нацыянальная палітыка. Для нас важны наш народ, а не Захад і не Москва. Ну і все ж таки вось у гэты момант цяпер і ў кароткатэрміновай перспектывы, на вашу думку, ці можа беларускае грамадства супрацьстаяць больш шчыльнаму ўцягванню Беларусі ў арбіту інтарэсаў Масквы? Можа, але для гэтага трэба выканаць толькі адну задачу. Лукашенко не павінен быць ва ўладзе. Ён не павінен быць катэгарычна, безумоўна і канчаткова. Калі гэтая задача не будзе ажыццёўлена, тады будзе выканана задача Масквы, пра якую я казаў у пачатку. Трэцяга шляху, як некаторыя думаюць, не будзе. Яго не існуе. А які шлях адхілення ад улады, ажыццяўлення таго, што вы сказалі, вот, што Лукашэнкі не павінна быць ва ўладзе? Зараз народ стаіць перад альтэрнатывай. Альбо ён сваю свабоду абароніць і сваю незалежнасць, або планы Масквы могуць быць выкананы, ён яе страціць. І ключ да ўсяго улада Лукашэнкі. Таму усе спосабы, а спосабы ёсць законныя, усе спосабы прыдатныя. Так вось, законныя спосабы дае сама Канстытуцыя. І гэтым шляхам трэба ісці.